Сябры, вітаю! Мяне клічуць Павел. Я даследчык нашай гісторыі, даследчык гісторыі нашай кавы, якую ўсе любяць. І сёння мы з вами завіталі ў горад, дзе кавай пахла яшчэ у далёкім 18 стагоддзі. Гэта Нясвіж. Не спяшайцеся пераключацца. Мы не будзем гаварыць пра замак, пра радзівілаў, пра касцёл Божага цела. Пра гэта ўсе і так ведаюць. Мы сёння з вами будзем гаманіць пра каву ў Нясвіжы, дзе яе налівалі, якая яна была і колькі радзівілы выпівалі кавы. Хадземце, пра гэта ўсё пагаворым і паглядзім. У Нясвіжы каву найперш пілі радзівілы. Мы абяцалі не гаварыць пра іх, але як абысціся ў Нясвіжы без радзівілаў. На свята Божага нараджэння у 1780-е радзівілы выпісалі з Рыгі 380 кілаграмаў зярняткаў. Вы уяўляеце, сябры, 380 кілаграмаў зярняткаў. Гэта не на адзін дзень. Калі столькі зярняткаў кавы выпіць за раз, дык можна капыты адкінуць. Ніхто не дасі рады столькі выдундзіць духмянага смачнага напою. Радзівілы гэта набывалі для сваіх гасцей. Князь Радзівіл сядаў, званіў у званочак, біў у бомы, яму падавалі каву, і усе гэтыя 300 з гакам кілаграмаў разыходзіліся для ўсіх гасцей. Канешне, найперш Нясвіжскі палац зіхаціў водарам кавы. Але каву пілі не толькі ў палацы. Каву пілі і ў іншых месцах слаўнага Нясвіжа. І пра гэта мы яшчэ распавядзем. А вы ведаеце, хто прэтэндуе на тытул першага нашага земляка, хто пакаштаваў каву? Канешне ж, гэта прадстаўнік роду радзівілаў. Ну куды без радзівілаў? Ва ўсіх складаных гістарычных сітуацыях усё валі на радзівілаў. У выпадку гісторыі кавы выключэнняў няма. Першым, хто патэнцыйна прэтэндуе на тытул чалавека, да чыіх вуснаў дакранулася гарачая вадкасць, насычаная кафеінам, гэта Мікалай Радзівіл-Сіротка. А хто ж інакш? Менавіта той самы Мікалай Радзівіл-Сіротка, які пабудаваў касцёл Божага цела, які зрабіў з Нясвіжа рэнесансным горад, які пакінуў нам у спадчыну замак. І менавіта ён, Мікалай Радзівіл-Сіротка, прэтэндуе на тытул першага нашага земляка, які пакаштаваў каву. Чаму менавіта ён? Справа ў тым, што Мікалай Радзівіл-Сіротка выправіўся ў сваю знакамітую пілігрымку. Ён завітаў у Іерусалім, у Віфлеем. Ён пабываў там, дзе адбывалася, паводле евангельскага сюжэту, зямное жыццё Господа нашага Ісуса Хрыста. Ён туды выправіўся пасля Лівонскай вайны. Гэта вельмі цікавая сітуацыя. Ён быў паранены ў галаву, яму вельмі балела. Ён узяў дабраслаўленне самого пантыфіка, папы рымскага, каб туды трапіць. Прычым тут кава? А вось зараз распавяду. Мікалай Радзівіл-Сіротка патрапіў на святую зямлю. А гэта, шаноўныя сябры, тагачасная Асманская імперыя, дзе кава ўжо ваўсю панавала. 16 стагоддзе залаты век кавы в Асманскай імперыі. Там з'явіліся сапраўдныя кавярні, там было шмат кавы ва ўсіх куточках. І вось наш зямляк трапляе ў гэтае асяроддзе. Да кавы у тыя часы ставіліся варожа, бо гэта напой асманаў. Гэта напой, які лічылі атрутай. Памятаеце, у нашым папярэднім відэо мы казалі пра гэта. Хто не глядзеў, абавязкова пераглядзеце. Гэта ваше заданне, открываем дзённікі, записываем. І вось наш Мікалай Радзівіл-Сіротка трапляе в Асманскую імперыю. Тыя мясціны, дзе кава ўжо лілася з усіх куточкаў. Ён пабываў у розных гарадах, там каву налівалі. Ён быў адкрыты да ўсяго новага. Канешне, пра сваю знакамітую пілігрымку Мікалай Радзівіл-Сіротка напісаў дзённік. Гэта з'яўляецца адным з першых помнікаў вандроўнай літаратуры земляў Вялікага княства Літоўскага. Праўда, уяўляеце, гэты гад ні слова пра каву не напісаў.
Нават намёку нам не пакінуў, што ён піў нешта чорнае, духмянае, гарачае. Але і гэтаму ёсць тлумачэнне. У тыя часы для еўрапейцаў кава гэта не толькі ненавісны турэцкі напой, гэта яшчэ і лек. Каву нашы продкі ў 16 стагоддзі ўспрымалі як лекавую расліну, і пра гэта пісалі ўсе медычныя трактаты. Каву рэкамендавалі піць тым, у каго праблемы са страўнікам, у каго мігрэнь. Кава лічылася сродкам ад кепскага водару і прышчэй. Таму, калі, шаноўнае панства, вас зараз папікаюць, што вы шмат п'яце кавы, кажэце: я лякуюся. Так казалі дактары. І не важна, што яны жылі ў 10 чи 15 стагоддзі, гэта былі медыкі. Да, дык вось наш Мікалай Радзівіл-сіротка. Ён пакутаваў ад галаўных боляў, бо атрымаў шабляй падчас Лівонскай вайны па башцэ сваёй, надта вумнай і геніяльнай. І ён у Асманскай імперыі кавай мог лекавацца. У сваім дзённіку ён напісаў, што яму палягчала. Магчыма, ён узяў ды выпіў кавы. І вось Мікалай Радзівіл-сіротка, ён, паўтаруся, мог быць першым нашым калектыўным продкам, хто пакаштаваў каву. Дакументальных пацверджанняў гэтаму пакуль няма. Ну, але ж гісторыя такая навука, што дакумент ёсць, дакументу няма, узяў, усплыў, даведаліся. Так і ў выпадку з кавай. Кава настолькі чароўны, настолькі магічны напой, што нам з вамі ніхто не перашкаджае прызначыць Мікалая Радзівіла-сіротку першым нашым калектыўным продкам, хто яе пакаштаваў. А раптам яно так і было. Дык вось, сябры, каб даведацца пра Мікалая Радзівіла-сіротку, трэба ехаць у яго родны горад, у Нясвіж, і пабачыць касцёл Божага цела, бо менавіта пад яго скляпеннямі знайшоў свой спачын Мікалай Радзівіл-сіротка. Але ж вернемся ў 18 стагоддзе. У 18 стагоддзі Нясвіжскі палац, ён, канешне ж, быў насычаны водарам кавы. Самая галоўная кавовая цырымонія адбылася тут у 1784 годзе, калі ў Нясвіж завітаў апошні кароль Рэчы Паспалітай. У тыя часы гаспадаром Нясвіжскага палацу быў знакаміты пане Каханку. Ён ужо вярнуўся з выгнання, ён ужо страціў большую частку свайго здароўя, і ён мусіў прымаць караля. Чаму Станіслаў Аўгуст Панятоўскі завітаў у Нясвіж? О, гэта вельмі цікавая гісторыя. Станіславу Аўгусту Панятоўскаму патрэбна была падтрымка мясцовай шляхты. Першы падзел Рэчы Паспалітай ужо адбыўся. Гэта была эпоха вялікіх рэформаў. Ён вандраваў па сядзібах і маёнтках нашай шляхты. Яго прымалі з гонарам, з павагай, але не любілі. Станіслаў Аўгуст Панятоўскі быў неблагароднага роду. Сярэдняя шляхта, стаўленік замежнай дзяржавы, але калі ён паехаў у сваю вандроўку, яго прымалі з гонарам і павагай, таму што гэта кароль. Трэба адзначыць, што і сам кароль магнатаў не любіў. Радзівілаў ён ненавідзеў. Кава была неад'емным атрыбутам артыстаў Нясвіжскага тэатру. Да, як ва ўсе часы, знакамітыя артысты, асабліва артысты балету і тэатру, складалі свой райдар. Ну, як это прымаць зорку без райдара? Абавязковым пунктам праграмы была кава. Як это танцаваць, спяваць без любімага напою. Гэта фіксуецца ў дакументах. Дарэчы, трэба адзначыць, што акторы Нясвіжскага тэатру грошы атрымлівалі маленькія. Яны выплочваліся з затрымкай, а вось каву налівалі шчодра. Але каву у Нясвіжы пілі не толькі ў палацы. Сам горад не спаў у шапку, і Нясвіж 19 стагоддзя быў узорным горадам годнай кавы. На двары 1850-е брычка этнографа і даследчыка Беларусі Паўла Шпілеўскага завітала у Нясвіж. У сваім знакамітай працы «Вандроўкі па Беларусі і Палескім краі» ён напісаў пра каву ў Нясвіжы. А што ён напісаў? Даведаемся за кавай. Дык вось Павел Шпілеўскі, калі завітаў у Нясвіж, на старонках сваёй кнігі напісаў:
Канешне, да, гэта мой адвольны пераказ, але сэнс прыкладна гэдакі. Калі не верыце, бярэце кніжку ды чытайце, а лепш на нашы вандроўкі ездзіце, там больш дасканала будзе. І вось этнограф, навуковец, напісаў пра каву ў несвежы. То яна годная, яна смачная, але самае цікавае, што ён напісаў, вы не паверыце. Ён напісаў, што ў несвежы самыя спрытныя кавяркі. Нідзе больш няма такіх, як у несвежы. Яны прыгожыя, спрытныя і маюць добры густ да кавы. І гэта падтрыманне той самай старадаўняй традыцыі годнай кавы ў несвежы. І ведаеце што? Гэтая традыцыя не перарвалася. Мінула амаль 300 год ад кавы ў палацы Радзівілаў, калі налівалі яе апошняму каралю. Мінула 200 год амаль ад вандроўкі Паўла Шпілеўскага. Але і сёння ў несвежы годныя кавяркі, спрытныя, наліваюць смачную каву. Глядзіце, п'ем, смакуем, захапляемся і жывыя здаровыя вяртаемся дадому да хаты.